Як паведамляе абласная газета «Заря» са спасылкай на брэсцкі занальны цэнтр гігіены і эпідэміялогіі, штодзень з пнеўманіяй шпіталізуецца больш за 100 гараджан. На мясцовым узроўні медыцынская дапамога хворым аказваецца ва ўстановах аховы здароўя Брэсцкая цэнтральная гарадская бальніца і Брэсцкая гарадская бальніца нумар 1. Зараз месцаў для шпіталізацыі дастаткова. Разам з тым, па дадзеных санітарна-эпідэміялагічнай службы горада, нягледзячы на інфармаванне ў сродках масавай інфармацыі, стаўленне часткі насельніцтва да прафілактычных мер недастаткова сур'ёзнае. Нават у крамах і ў грамадскім транспарце толькі частка людзей выкарыстоўваюць маскі. Брэсцкі гарвыканкам і Брэсцкі занальны цэнтр гігіены і эпідэміялогіі настойліва рэкамендуюць насельніцтву горада абмежаваць наведванне месцаў масавага збору людзей, не выязджаць у іншыя рэгіёны, звесці да мінімума адхіленне ад жыццёва неабходных маршрутаў, на працу і назад у краму і пры неабходнасці ў аптэку. Пры наведванні крамаў, гандлёвых цэнтраў, аптэк і іншых месцаў збору людзей выкарыстоўваць маскі, выконваць сацыяльнае дыстанцыраванне 1,5 метра адзін ад аднаго, карыстацца антысептыкамі.